рады бачыць. Гэта цудовае, ну, в прынцыпе, сонечны дзень, вечар. Вот, сегодня будем читать сонечную поэзию, до речи, светлую, добрую, такую неконфликтную, потому что лёс заўсёды показывает, что чем больше часы такие острые, тем больше человечество ратуется нечым таким светом. Коли не вонкава, то хотя бы нечто у творчасці сваёй шукае. І поговорим про Петруся Броўку. Сьогодні буде перша частка аповеду про його менавіта вот з 25 по 40 год. Это той час, коли герой, наш герой, письменника, які сперша касіў пад Есеніна, пад Маяковскага, яшчэ шмат пад каго, ён становіцца самастойнай адзінкай, ён становіцца яркім, адметным, са сваім стылем, са сваім поглядам і вельмі нестандартным творцам. Пра Петруся Броўку, увогуле, на вялікі жаль, ён адзін з тых пісьменнікаў, якія ўсё яшчэ знаходзяцца ў палоне стэрэатыпаў. Потому что ты, кто выучает литературу, ты, кто ведает, многие говорят, ну что там про Броўку там сказать? Это советский человек. И книжка его апошняя называлась «Советский человек», якая вышла праз 2 года после смерти. Ён ничего такого не писал, его штучно коммунистичная партия узвялічивала, а сапраўдныя письменники паканалі ў цені. И многие вядомые люди до его ставились относно поблажливо. Той самый Рыгор Иванович Барадулін, які мог, наприклад, у прадмовах до кніжак Броўкі писать, які він цудоўны, а так кому-нибудь в редакциях и мог и посмеяться с Петруся Устиновича, так? И выдатнейшы, смелый, цудоўны галоўны редактор мастацкай литературы Михась Дубянецкі, які вельмі сурова и вельмі так амаль жорстка писал про Броўку, что памёр Броўка, робіць яго тут музей, и, мовляв, навошта рабіць музей Броўку. Это был абсолютно мало цікавы ў творчым сэнсе чалавек, и не раўняе ён Караткевічу, ці яшчэ каму-небудзь, уже забыли гэта Броўку и забудуць, и што ввогуле пра яго думаць. Казаў Дубянецкі, казаў дастаткова рэзка, рабіў з пляча, ну і сёння паглядзім, наколькі ён памыляўся ці не памыляўся. Броўка не пашанцавала, конечно, не пашанцавала ў тым сэнсе, што сапраўды тагачасная таталітарная сістэма, пачынаючы годы 40-го і далей, яна вот, ну, зрабіла стаўку на яго і сапраўды яго рэальна узвялічвала. Давала яму ўсе магчымыя ўзнагароды. Ён быў аўтарам лібрэтта да адной з першых нацыянальных опер «Михась Подгорный», яна спадабалася Сталіну. У 40-м годзе, калі была дэкада ў Маскве, вось там дэкада беларускай культуры, то эта опера просто быў фурор, і 35-гадовы Броўка адразу стаў зоркай нумар 1. Ему давали все магчымыя прэміі, ён быў дэпутатам, ён быў і узначальваў саюз пісьменнікаў доўгі час да 67-го года. Затым узначальваў энцыклапедыю і выдаваў, быў аўтарам этой беларускай і савецкай энцыклапедыі, так? Ён быў функцыянер, ён быў партыйны дзеяч, ён шмат пісаў там кілаграмамі вершы, прысвечаныя Сталіну, Леніну, партыі і так далей. І гэтыя вершы ледзьве не штодня гучалі па радыё, калі з'явілася тэлебачанне па тэлебачанні, ва ўсіх газетах, часопісах. І таму, конечно, во многіх був стереотип, што гэта просто нічога не варты такі. Ну як, это просто такі прадстаўнік сацыялістычнага рэалізма. В России там ёсць, напрыклад, Сергей Михалков, у нас Броўка, і ўсё на гэта. Вось, і да пары да часу так таксама многія думалі і думаюць. І памятаю, на вот гады 2 тому назад мы з музеем выступалі у ягонай хаце, у хаце музея, я нешта пра яго гаварыў, стараўся казаць, што не такі ўжо быў савецкі, што шмат было чого цікавага, так? І быў мой настаўнік Рыгор Сітніц, ён так слухаў, кажа, ну ты, конечно, пра яго так сказаў. Ну, маўляў, што адбіліў яго, да? Может быть, і не трэба было так. Да? Вот. Але трэба казаць правду. А правда заключаецца в наступным, што гэты чалавек быў вялікай сілы волі. Это быў вельмі працавіты, моцны, смелы чалавек. Ну чаму смелы? Таму што вядомая была гісторыя, што калі яму было 18 гадоў, і ён на нейкі час быў галоўным чалавекам сваёй вёсцы, так? Яго зрабілі ледзь не начальнікам, так? Ад яго шмат што залежала. І быў такі вядомы факт, што яго вырашылі асобныя нехарошыя людзі падставіць. Кинули ему колеса, драўняныя колесы, кинули ему там сток сена, на ягоную тэрыторыю ягонай хаты, і, маўляў, ён украў колеса вот у таго вот суседа.
И все собрались, и я, Броўка, украл колеса, оказалось, что такие шчырые, и все. И готовы были его ледве не посадить, там, ледве не линчевать за это. И Броўка детективным методом, способом довел, детективно, что это не он виноват, а его подставил то-то и то-то. Короче, доказал, не разгубился и выратовал себе, и еще раз он доказал всем, что он справді человек, который у любой ситуации не губляется. У любой ситуации он заховывает спокойно. Вот. И это далее ему допомогло в самые несприятельные, складанные часы. У 25-26 году он починає активно друкуватися, і спочатку уплив Єсеніна, у початку 30-х уплив Маяковського, і здається, що там поки що ти поет у творчому сенсі нічого цікавого не уявляє, бо перші його книжки, це була така некая железобетонно-плакатная такая вот некая агитация рифмованная, где он выступал супротив прогульщиков, супротив шпионов, супротив тех, кто не згоден с советским ладом, а на початку прославился тем, что в 29 году выдал поэму, называлась поэма «Фактов», где он решил проестись по поэтах Узвышенца. Была такая, ведомая, эстетская литературная суполка Узвышша, которая с 27 года происновала по 30 год фактично. Письменники и представники, это Владимир Дубовка, Язеп Пушча, Кузьма Чорний, вони сповідали, що передусім література мусить бути естетично цікавою. Вона повинна не бути плакатом, не повинна обслуговувати державу, а повинна обслуговувати менавіта культурні потреби чоловіка. І тому вони дбали про мову, вони дбали про стиль, про нові теми і зовсім не думали про політику, скажімо так. І тому їх многі не любили. Наприклад, інша організація «Молодняковці», які були більш такими плакатними і по-комсомольську нарваними. І Броўка, як молодняковець, він написав поему, де зробив вельми крутий наїзд на Дубовку, і на всіх остальних. Сказав, що вони такі всі, але вельми цікаво наїхав. У 29-му году в Околі почалися закручуватися гайки, так? Що виявилося у першій хвилі репресій 30-го года. У 29-му почали вже потиху арештовувати особних політичних діячів, а уже у 30-м с лета почали уже активно хапать поэтов, письменников, прозаиков и так далее. Так вот, в 29-м Броўка написал поэму «Факту», где зробив наезд на Узвышенцев, але зробив наезд не в тим плані, як робив в той час, наприклад, Лукаш Бенда, такий критик, ті інші. Ну, що узвышенці створяють твори у стилі там, гнилого Заходу, що вони такі страшні формалісти, що вони шкодники совєтського ладу, що вони вороги народу. То не з гэтага боку. А ён их критиковал, что они вельми меркантильные. Что за грош шмат хто з іх прапяе, у Беларусь мае шыпшына зелено-ліс-чырвоны цвет, і два радкі і строчкі ў раскід, і далей, каб за это атрымаць гонорар, да з прыстытуткай выгуліцца ў ночы. То есть молодого 23-гадового Броўку вельмі злавала, что они вельми меркантильные, они зарабляют добрые гроши, и за эти гроши могут прогуляться с неплохой проституткой. А він, мовляв, не може. Ну, так-то не прочитывается. Вот тоді вже достатково бідно. Ось, тому його був такий худший наїзд естетичний. Тому не подобалася така їхня меркантильність. Ніякими меркантильними людьми вони, звісно, близько не були. І з того часу, до речі, у 29-му році його ще мало ведали у мастацькому плані, і той самий Дубовка у листах до Пушчі казав: «Хто це Броўка? Що він тут написав якусь фігню таку? Що це? Хто він?» Так? Ну, такое було його ставлення. На початку 30-х він завойовує себе авторитет як вельми цікавий читальник. Він був артист, він вмів цудовно читати свою таку железобетонну лірику під Маяковським. І всіх це захопляв. Читачів. Був навіть неважний сенс, а сама ритміка, з якою він там казав, супротив там чергового ворога народу, ті ще супротив кого. Паралельно він пише цікаві іронічні артикули, де дозволяється істібатися з таких апологетичних критиків, як Лукаш Бенда або Айзек Пушча. Ось. І там він виявляє себе як чоловік з гумором. Що гумором? А поступово, от 30-й год перша хвиля репресій. І першу хвилю поетів-естетів, геніїв, таких як Пушча, Дубовка, їх арештували, їх нема, вони у висилці. А так само Гарецький, наприклад, так? І так далі. Ось. У 33-му годі була друга хвиля репресій. І в эту хвилю вже попав такі письменники, як Лукаш Каюга, один з самих лепших белорусских сатириків. Ось. Пасля була наступна хвиля репресій, самая страшная 36-й год, коли вже тих оцалелих молодняковців, які у 30-му і 33-му писали, що правильно, що посадили гэтых ворогів народу, правильно, мало їх повесить,
іх ужо узялі, ім уже менш пашанцавала, бо іх ужо пачалі расстрэльваць. І вот у гэты страшны час пачынаецца паэтычны росквіт Петруся Броўкі. Чым страшней сталі часы, тым яго паэзія пачала неяк святлець. Але не ў такім плане, што, маўляў, як файна нам тут жыць, а крыху ў іншым. Вот сёння я вам пачытаю гэтыя вершы, мы самі паглядзім. Іх вершы, дарэчы, я для 7-8 класа я даваў урок, прысвечаны Броўку менавіта 30-40-х гадоў, і ім эта паэзія дарэчы спадабалася. Ім, стомленых ад этой хуткасці горада, ад гэтых камп'ютарных гульняў, ад айфонаў, ад всего, вот ім, многім з іх спадабалася менавіта эта так спакойная, светлая культура. Вось, на Броўку, на тое, як ён пераключыўся ад паэзіі ў стылі Маяковскага да некага свайго стылю, дзе было галоўнае нейкае святло, такая некая лірычная напеўнасць, песеннасць, лёгкасць такая, на яго нечым паўплываў яго сябра Пятро Глебка. Яны блізкі сябр, з якім мы здружыліся на пачатку 30-х, і Глебка, гэты узвышанец, які ацалеў, якога не пасадзілі ў 30-м годзе, якога ламалі па-чалавечы, прымушалі пісаць всялякія гнюснасці на Дубоўку і на іншых арыштаваных, і ён мусіў гэта пісаць. Але ён у паэзіі, менавіта пасля 33-го года, у Глебкі было шмат шэдэўраў, нечаканых, несавецкіх па духу, так? І вот гэтыя ягоныя шэдэўры, яны ўплывалі на ягоныя сябры. Потому што спярша мы бачым такія цудоўныя вершы ў Глебкі, а праз некалькі год у Петруся Броўкі. Але на пачатку Броўку быў уласцівы таксама бунтарскі дух, Броўку было ўласціва спрачацца, Броўку было ўласціва не згаджацца са многімі. Ён мог спрачацца з узвышанцамі, ён мог спрачацца з іншымі паэтамі, напрыклад, з Владзімірам Жылкам. Вось у Жылкі быў такі верш. Жылка, выдатны паэт заходняй Беларусі, пераемнік у нечым творчасці Максіма Богдановича, які вярнуўся ў сярэдзіне 20-х савецкую Беларусь, стаў сябрам з полкі ўзвышша, а праз некалькі гадоў яго ў 30-м годзе арыштавалі, і ён загінуў ад сухоты. Так вось, Жылка ў 23-м годзе склаў такі верш, дастаткова вядомы. «Наростамі дарогаў многа, а лучнасць іх пахілы крыж. І ветер лёгкі на разлогах, і неба яснасць шыр і выш. Ранейшай працы дасягненні, наўкол зялёныя жыта, і свежасць тросаў светлых рання, і траў высокіх любата. І так прывабны далі, у задуме вечнай смузе, за той смугою думкі ў жалі нязрадна вечна ў тузе. І торба вось, і кіт дарожны, пара ў пуціну мне даўно, а я нясмелы і трывожны, а я нароста не адно». Піша Жылка ў 23-м годзе, Броўка это прачытаў, яго это все крутило, і адзін з першых яго вершаў это, конечно, такое спаборніцтва, змаганне, спрэчка з Жылкам. І ў 25-м годзе Броўка піша: «Усход успыхнуў ясны і прыгожы, сплылі далёка моракі начы, не буду я стаять на раздарожжы, вачамі сумнымі глядзець удалячы. Вясна вакол, адгрукалі марозы, ручай паміж палеткамі журчыць. Не буду я стоять на раздарожжы, вачыма сумнымі глядзець удалячы». Вот так вот. Ты будешь, а я не буду. Я упэўнены, я вясёлы, я імпэтны, все у мяне ёсць, я супермалайчына. І верш, дарэчы, дастаткова звонкі, цікавы, прыватны і карыстаўся вялікай папулярнасцю. Ён прыдбаў у першых прыхільніц у Тараса Устиновича. Наступны твор, які вельмі спадабаўся, і для мяне быў такі дастаткова рызыкоўны ў сваёй такой двухсэнсоўнасці. Верш называецца «Вайня». Складзены ён, калі не памыляюся, у 34-35 годзе. Ужо тады, калі асабліва не да жартаў, ужо калі трэба пісаць дастаткова сур'ёзна, ён складае такую рэч. Брыгадзір Іван Букаты зацікавіў сёння ўсіх. 2 сыноў унёс ён у хату прыгажунчыкаў малых. А за ім спяшалі шпарка і сяброўкі і сябры, абкружаючы даярку, парадзіху, маню, бры. За акном бярозы лісцем зашумелі, як мага, як паклалі ў калысцы 2 малых. Пуга, пуга. Калі шчодры стол накрылі, гаспадар гасцей прымаў, усе сябры загаварылі, выдумляючы імя. Кожны здолеў
там немало усяляк перегадать, только бабка прошептала: Петру с Павлом треба дать. Все молчали. Что сказать ей, кожну в думках выбирал, и у отказ старенькой мати бригадир Иван сказал: что ты, мати, не жадаю так я звать своих сынов, хай героями узрастают, я имен и дал давно. Подрастать им, высти у люди, и не будут шкодовать. Одного мы Кимом будем, а другого Климом звать. Дети счастные бясконца, хай их тули тихий сон, хай растут у ясным солнцу, у батьки хопить процеден. А малые удвох ляжали, даль им светлую была, лишь собою развожали родные мовы. Бля-бля. Что такое? Детки малые, Клим, Ким, мое. Вот. Вельми хороший вершик, мне вельми подобается. Вот. Какие-нибудь зараз бы гурт бы виконав, би представ себе великим поспіхом. І плюс тут видатно показана мудрая бабуля, яка каже: вот продвижні наші імени. І зашорений сучасний батько. Вот. Вельми тонко, вельми зрозуміло, вельми докладно. Вот. Ким і Клим. А Ким, до речі, это что? Клим это Ворошилова. А Ким это что? Коммунизм и... это некая аббревиатура. Коммунистичный момент. А, ну вот. Так что вот такое. Вось. А не по-сапраўднаму Петрус Броўка раскрыўся 37 год, с 37 по 40 год. Это пачалася эпоха Петруся Броўкі. Это новая поэзия. Новая поэзия у тым плане, что вокруг многие поэты, вершаплёты складали оды у гонор лётчиков, у гонор памежников, у гонор матросов, у гонор там челюскинцев, якія там на поўначы там нешта бараздзілі, так? Карацей, поэзия была такая раскучая, ударная и так далее. И вот Броўка пачынае адыходзіць ад этой ударнасці, и Броўка пачынае ратавацца ад этой раскучасці, ад гэтай такой плакатнасці, ад гэтага пачуцця всеагульнай страшнай молотобойнай псеўдарадасці, пачынае ратавацца іншая кшталту паэзіі. Вось такі верш. То разбяжыцца, то пухом расстелится, гойкая кружить, спявая метелица, сядя при саде, за древами близкими, у шибины ударить сыпучими пырсками, скача белеючи белой сорочкою, не заснуть мне гэткую ночкою, лесом, гаями, крутыми разлогами, сердце гукаючи ходить дорогами, рэха по звонкому болу галёкая, езе каханы с границы далёкая, ближе и ближе вёски околица, думая об любой снежинками роется, скоро, уже скоро два сердца сустрэнутся, гойкая кружит, спявая метелица. По мне так всюду. По мне так абсолютно всюду. Потому что у белорусской поэзии пачынаеш гляньте купалы, звычайно поэты, калі складалі верш, што ён аднекуль едзе да любая вакол метеліца, то па-лепшаму она павінна его заблудзіць, ён павінен насмерць там замерзнуць, і ўсё, і пэўна быць трагедія. Ну хаця б ваўкі его павінны з'есці. Тут как пісаў купал, он парабіў вот так. Вось. І, дарэчы, калі я чытаў сваім вучням гэты верш, і да канца не дачытываў, кажа: а вот як далей, сустрэнуцца яны ці не? И они уже, ведаючи славные традиции белорусской литературы, или все повинно скончиться гамоном, ну конечно, его повинны ці з'їсти вовки, ці змерзнуть, ці ще якась трасса повинна здариться, но ясно, что они не сустрэнуцца. А я кажу: а вось не. И яны сустрэнуцца, все им будет добра, и файна, и метелица тут першыню, як символ нечага страшно разлучного, як нешта спрыяльнае, як некий такі эротичный гипноз, які толькі вот наадварот падштурхоўвае у абдымкі кахана. И это новый погляд на эту ситуацию и новое слово у сталинской поэзии. Тут ни слова про идеологию, тут ни слова про все те моменты, якими тогда были полные газеты «Лим», «Правда», «Советская Беларусь». Тут чистая поэзия, чистое почуття радости от сустрэчы с каханом. Для 37 года это будет свежий такой уздых. И Броўку некого этого все прокат. Броўка мог такое писать и складать. И многие критики, например, вельми такі сур'ёзны і суровы крытык Григорий Бяроўскі гэта адзначаў. Ён крытыкаваў раннего Броўку, казаў, што гэта няма ніякай арыгінальнай адметнасці, а тут сказаў, што так, з'явіўся цікавы паэт, які не гоніцца за этой траскучай сучаснасцю. А вось іншы верш, які спадабаўся адной маёй вучаніцы,
є заўсёды вельмі такі страшны графік, яна плаўчыха, это значит, трэба вставать в 5 раніцы, в 6 гадзін она уже ў бассейне, до 7:30 она заканчивает в бассейне, до 9 едзе ў школу, до 5 заканчивает тут уроки и до зноў. Человек увешан таким вот, таким замоте, скажем так, весь подаваўся ў гэты верш. Крыніца. Гэты верш быў надрукаваны, і наступныя вершы, большасць з іх, была надрукаваная ў кнізе «Шляхамі баравымі». Я шмат казаў про гэтую кнігу, і яшчэ раскажу. Это книжка Броўкі, якая выйшла ў 40-м годзе, і па мне это одна з лепшых белорусских паэтычных выданняў того часу. Потому что когда я раскрыл Броўку, а тогда еще был таким зашоры, что это, советский, сталинский, ленинский поэт, там ничего по идее не повинен быть цікавым. Бо сам Бородин про это казал, сам Дубянецкий, и шмат хто еще про это казал. Так? А тут я открыл и здивился, потому что некий один верш был про Вадыру, и нават не было згадано слово Сталин. Просто про Вадыру, разумею, кого хочешь, под именем про Вадыру. А далее верши про природу, верши про каханне, верши про то, як файна уцячы кудысьці адсюль, куды-нибудь у лес, до крыніцы, збегчы в этой віры эратычнай метеліцы, кудысьці туды. Вот верши про гэта. Як быццам это было складзена не ў савецкія сталінскія часы, а дзе-нибудь у заходняй Беларусі, альбо ў часы нашаніўства, альбо ввогуле ў нейкім пазачасавым стане. 90% паэзіі кнігі «Шляхамі баравымі» была такая. І гэта успрымаецца і зараз вельмі дзівосна. Это была первая 100% такая удача, первая школьная выдатная книга. Отсюль верш «Крыніца». «Пры лесе под горкой бруится крыніца, у светлой крыніцы водица живица. Над ночкою месяц збірае ў горы, под шепоты бору полошчацца зоры. Я помню, калісьці прыходзіў у ранку, паіў на світанку трубу берасцянку. З ручайкі малое памыўшыся чыста, з прыпевам, са свістам і краў галасіста. Купальням дзяўчаты прыходзілі змяты, аб лёсе багата ўздыхалі дзяўчаты. Збыліся жаданні па іхняй прымеце, і ў хаце, і ў клеце, і ў кожнае дзеці. Я раю, як толькі спякотую горка, спусціцца са ўзгорка, за чэрпне вядзёрка, пры лесе пад горкай бруіцца крыніца, у светлай крыніцы вадзіца жывіца. Зноў верш пра тое, што трэба ўсё гэтага уцякаць сваёй метафарычнай крыніцы, якая ці будзе наталяць энергіяй выжыць у нашай жахлівай рэчаіснасці. Вось. Пісаны гэта ў часы, калі штодня расстрэльвалі, арыштоўвалі. І пра што гэта? Пра гэта, на самай справе. І зноў жа гэта як верш-гіпноз, верш-медытацыя. І тут он пластычна паказвае проста, як гэта выгінаецца эта крыніца, як яна цячэ. Ты глядзіш на яе, ты як быццам упадаеш в некую такую прастрацыю, светлую, хорошую, так? Ты як быццам трапляеш у сваю патрэбную табе цудоўную рэальнасць, паралельную рэальнасць. І зноў жа Броўка, адзін з першых паэтаў, пасля Якуба Коласа, але адзін з першых, хто быў менавіта нацэлены на пазітыў, на тое, што ўсё павінна быць добра. Калі мілы едзе да кахану, яны сустрэнуцца абавязкова. І тут дзяўчаты варожаць, і ўсё іх будзе добра. І ў хаце, і ў клеце, і дзеці будуць. Усё ў нас павінна быць добра. Это такое заклинание, як варажба. І он тут як такі рэальна чараўнік. І ў позняй лірыцы Броўкі, это будзем на наступнай вечарыне гэта гаварыць, он таксама гэта любіць рабіць. Толькі ў позніх творах ён яшчэ это узмацоўвае рэфрэнамі. Он любіць там паўтараць нешта, там пахне шабор, альбо верш пра жорны, што круцяцца жорны. Вот гэта ягоная адметнасць. Ні ў кога з іншых беларускіх паэтаў такога няма. Менавіта такое чараўніцтва, варажбы, паўтаральнасць, як быццам мы павінны быць бліжэй да вас. І зноў жа паэзія становіцца чыста па-версіфікатарску вельмі тонкай, вельмі ажурнай, вельмі артыстычнай. І, канешне, гэта падабалася. З той жа кнігі ёсць верш і трагічнае гучанне. На скрыжаванні. Зноў жа, уявіце, пісана гэта было 39-40 год. І вот такі верш, які прапусціла цэнзура. Я гэта ў памяці збярог, навечна захаваю. На скрыжаванні 3 дарог сказала мне старая.
Познала я немало бед на нашем сумном поле. Вось 3 путины ў белый свет, што мелі мы ў нядолі. Адна не высохлі сляды, што госці наязджалі, па ёй збіраліся сюды, да ніткі рабавалі. Другой у путах кайданоў ступалі цяжка ногі, па ёй адводзілі сыноў у турмы і астрогі. Аб трэці, як не раскажы, а лепшыя не зналі, на ёй насілі мы крыжы і там адпачывалі. Я гэта ў памяці збярог навечна захаваю. На скрыжаванні 3 дарог заплакала старая. Вот і весь верш. Па сутнасці. Тут няма фінала. Зараз мы прыйшлі і вызвалілі, не знаю, там, вас з заходняй Беларуси. Все у нас стало добра. Не. Верш пра, па сутнасці, сённяшнюю Беларусь. Ну, сённяшнюю броўку Беларусь. Ёсць 3 дарогі і 3 аднолькава такія трагічныя дарогі. По одной чужинцы приходили, разумею, как хочешь. Поляки, немцы, россияне, кто за угодно, так? По другой турмы и остроги. Неважно, при царе были турмы и остроги, при большевиках турмы, завсёды у нас тут турмы и остроги. А при третьей мы несем крыж, это водатный образ. Я несу крыж, и он может в любую хвилину перетвориться в мою могилу. Это сучасные поэты, які кожны в любую хвилину, любую секунду, и может сказать, все, это может быть ему над могилем, и так оно становилось. Той самый, например, Рыгор Бярозкин, когда это вот верш был выдаден, его уже арештовывали, и он уже был в тюрьме. Это уже начиналась новая хваля репрессий 40-41 годов. Так что и это написал Петрусь Броўка. Той, про кого пасля всякие паскудства казали. Ніхто інший, менавіта ён. Бо Колас тады таксама складаў вершы такія, сказаў бы, балючыя за той час, у якім ён жыў, а яны пісаліся ў стол. Ён не мог іх друкаваць. А Броўку удавалася у такой завуаляванай форме але выказацца пра то, як ён жыў. Вот таксама верш вельмі важны. Беларускім паэтам Гоголя вельмі важна было паказаць вобраз музыкі, так? Это и Гусляр Купаловский, это и Симон Музыка Якуба Коласа. А Броўка, які вельмі любіў і сябраваў і з Коласам, і з Купалам, так, у кожнага шмат што ўзяў, ён таксама паказаў свайго музыку, свайго скрыпача. Зноў жа, з кнігі «Шляхамі баравы», 40-й год. Садок у койкі вішен сліў, пад вокнамі касач, хацінка ціхая. Там жил старый Андрей Скрипач. А кружку обыди людей почуешь ты сперша. Андрей, так это ж чародей, веселая душа. Откуль такую силу взять, подумаешь дычах. Ти плакать будешь, ти скакать, усё у яго ў руках. А ён, загадкавы сілач, звычай меў свае. Абходзіў куст, каб не сагнаць і птушкі, што пяе. Праз ноч са скрыпку адно гаворыць смык пяём. Кратком мы бегли под окно послухать звоны струн и разважали найшчырэй по розуму свайму. Жыве, Андрей, няма дабрэй нікому, як яму, бо павялося так здавён, па-дзедаўску яшчэ. Радзіны ён, вяселле ён, заўсёды на куце. І жыў Андрей у нас як Бог, ад рання да цямна, яму і скварка, і пірог, і чарка не адна. Бывала з саду ўсяго, ён быў вартаўніком, паслухаць яблыні, яго збіраліся кругом. І вось аднойчы у вёсцы плач. Памёр Андрей Скрипач. А мы, што много год таму стаялі пад акном, з-пад гэбля згладзілі яму як след сасновы дом. Калі ж панеслі на плячах па шляху векавым на смольных стужках Скрипача, мы ўсе пайшлі за ім. І перадалі смутак наш прасторам жоўтых днів. Заиграли мы Андрею марш, что нам отдаден был. Тут таки верш полный светлого суму про то, что сапраўдны выратоўца нас, сапраўдны натхняльнік, это поэт. Поэт патрэбны для чаго? Каб радаваць нас, каб нас падтрымліваць в самых цяжкіх нягодах. Так? Вось. У Купала, у кургане, к нему памятных, так? Гэты гусляр, ён павінен быў быць, што яго была задача першаму сказаць князю, што я не маю рацыі. Ён першы, хто сказаў дыктатару, што ты, хто ты ёсць такі. І за гэта загінуў, і народ яго не падтрымаў. І пасля, калі ён загінуў і насыпалі курган, і ён выйшаў прывідам,
то ён нешта абамлела, іграе на струнах, нешта хоча сказаць, але народ ні тады, ні зараз не разумее свайго прарока, не разумее свайго вызваліцеля. Ну, маўляў, Купала кажа, што можа і дарма ён так зрабіў, бо цябе не падтрымаюць. Гэтыя беларусы цябе не падтрымаюць. Так кажа Купала. Але Купала быў вялікі песіміст. Так? Колас у Сымоне Музыку наадварот казаў, што Сымон Музыка мусіць ратавацца сам ад гэтага жахлівага свету сваёй музыкай і ратуючыся сам, то робіш дабро іншым. Так? Вось. А Бронка ідзе далей за Коласам, што менавіта людзі любяць яго, людзі яго абагаўляюць, для гэта жывы Бог, так? І для іх, конечно, вялікая трагедыя, што гэты святы чалавек памёр, што ён іх трымаў, ён іх не даваў. Сапраўдны паэт, сапраўдны творца яднае беларусаў. Вот такая вот, скажем так, ідэя звышзадачных сяброў. І магчыма, ён сябе бачыў, складаючы светлыя, аптымістычныя вершы ў той час, цёмны, страшны, так? Што я гэтым як бы яднаю вас, беларусу, і даю вам хоць крышачку на землю. І гэта вельмі важна. Гэта вельмі істотны момант. Цікава таксама, я разважаў пра гэта... Вот верш Бор, адзін з моих любімых. Гэты верш можна даваць, напрыклад, таксама з кнігі «Шляхамі баравымі», гэты верш можна даваць студэнтам па сцэнічнай мове. Потому что ён зноў, ён па версіфікатарску вельмі добра зроблены, ён вельмі такі дынамічны, ён вельмі імпэтны і паказвае таксама рух, паказвае змаганне, якое зноў жа завяршаецца аптымістычным чынам. Верш Бор. Бор грозны, бор гудзе, кашлатых сосен строй грамады хмар і рве, осенних чорных бур по древах крик плыве. Бор грозный, бор гуде, на боротьбу зове. Корою шпаркой дуть у гору плыни смол. Кладутся пляйстрові на плямы свежих ран. И задрожит земля, коли вячистый стан, знямогшийся в бои, паде на твердый дол. А я супроть вятроў зеленую сям'ёй стоять браты кругом, скорывши нетра углы. Из гулу навальниц, залужаю спиной, не гаснуть в очи хат, отуленных сяліп. Ну, акрамя таго, што ён зноў жа цікава, выдатна па майстэрству зроблены як верш, чыста па версіфікатарску, ён цікавы сваёй жа ідэі, так? Што некая бура адбываецца, нешта такое можа здарыцца страшнае, але супроть вятроў зялёную сям'ёй стаяць браты кругом, скарыўшы нетры углы. То есть вятры нас не зачэпяць, вятры з намі нічога не зробяць, не выкрачуць, не заб'юць, калі мы будзем адной маналітным, мужным, моцным цэлым. І гэта нас заклікае быць такімі, як сцяны жброў. Ніхто іншы, менавіта ён. Гэта вельмі таксама важна і цікава. У 40-м годзе Броку, конечно, вельмі пашанцавала. І дзякаваць Богу, што яго полюбила гэтая страшная тоталітарная ўлада, бо полюбіўшы не забіла. А не забіўшы мог выказвацца ў асобных вершах пра тое, што сапраўды хацеў сказаць. Ось, у 40-м годзе ён, акрамя таго, што быў аўтарам бліскучай оперы «Міхась Падгорны», ён стаў рэдактарам часопіса «Полымя». Называлася яшчэ «Полымя рэвалюцыі». І тады таксама была вельмі цікавая там публікацыя. Быў юбілей Адама Міцкевіча ў 40-м годзе. Колькі там Міцкевіч павінен было быць? Какая круглая дата? Міцкевич до какого года народження, хто пам'ятається? 95, а это 40-й год, так? Тому вот там некая на пятерку заканчивался. Белорусские письменники вырашили отзначить юбилей Міцкевича, вырашили представить пераклады. Гэта Купала, гэта Климкович, Михась Климкович, гэта такие Титов, Константин Титов, гэта Петрус Броўка, Глебка таксама. І што яны прадставілі? Яны прадставілі менавіта самыя ударныя творы Міцкевіча, якія былі прысвечаны таму, што калі на тебе хочуць зламаць, тебе хочуць закаваць у няволю, твой край хочуць знішчыць, забіць, так? А тебе знішчыць, ты павінен усё роўна змагацца. Але павінен рабіць гэта хітра, павінен гэта рабіць, як, напрыклад, герой з паэмы Конрад Валенрод. І нездарма ў гэтай публікацыі было прадстаўлена два урыўкі з гэтай паэмы, а Глебка яшчэ і прадмову даў, дзе сказаў, што быў такі герой, якога ў свой час крыжакі малым забралі ў палон, адбілі яму нацыянальную памяць, свядому і ўсё. Але в гэтым палоне наш герой сустрэў таксама музыку, які
з яго народнага края, Літвіна, так, які сказав, ну, хто ти ёсць, што ты, як бы, ну, ты павінен памятаць сваю мову, сваю культуру, сваю ўсё, адразіў ім яго нацыянальную свядомасць. Герой гэты уцякае да сваіх, ўсё яго добра, але крыжакі ізноў нападаюць, сіла іх вялікая, і герой мусіць хітрасцю іх перамагчы. Ён зноў пераходзіць на іх бок. Ён робіць выгляд, што ён цалкам іхні. Ён там становіцца вышэйшым чыном, так? І хітрым чынам знішчае іх. Тут такая алегория вельмі істотная, што той самы 40-й год, нас засталося 10 там пісьменнікаў ацалела, так? Мы мусім быць у нечым партызанамі. Мы мусім займаць нейкія пасады. Мы мусім атрымоўваць сталінскія прэміі. Мы мусім часам пісаць і пра Сталіна і ўсё. Мы мусім так вот рабіць, каб захавацца не толькі фізічна, але і творча, каб паралельна можна было нешта рабіць для нашага краю, для нашых беларусаў. Вось. Іначай не. Павінен быць метад Конрада Валенрода. І пра гэта ацалелыя пісьменнікі пад рэдактурай Петра Сяброўкі выказаліся ў часопісе «Полымя» ў 40-м годзе. Ну і, конечно ж, акрамя такіх ударных рэчаў, зноў жа ў Броўкі была цудоўная дзівосная любоўная лірыка і жаданне проста, ну, зноў жа, сустрэць сваю каханую і лёгка, ажурна, на нейкіх крылцах кудысьці пакуль палецець. Вот, напрыклад, зноў жа, з кнігі «Шляхамі баравымі». Гэты кветкамі пухам абсыпаны сад 20 год пасадзілі назад. Разгулялася скрозь молодая краса, на духмяных листах серабрыцца роса, пала чырвань зара на зялёны прыпол. Што ж ты сумна глядзіш за палётамі пчол? Час вянкі нам уздзець над юнацкім чалом, па пчаліным шляху свой агледжваць дом, і на першы прамень, што прабіўся вясной, разам рупіцца ў поле жыцця раніцой. Там ліпоўнік густы, светлавокі язмін, будем разом збіраць мёд з пахучых далін, сядзем потым спачыць пад лістом пад адным. Згодна ты? Ты маўчыш? Паляцім? Паляцім. Вось. Пасля, калі наступила вайна, забегать про это далеко не хочется, але хочется згадаць, про это згадывал на асобных сустрэчах, так, што зноў жа менавіта Петрусь Броўка склаў вельмі дзівосны і цікавы твор, такую невялічкую паэму пад назвай «Кастусь Каліноўскі». Калі яшчэ не ведаў паэзіі Броўкі, думаў, Кастусь Каліноўскі, чарговая там рэч пра гістарычнага нашага героя. Пасля вельмі здзівіўся, што ён напісаў твор пра сучаснасць, пра 43-й год, пра то, як немцы нас б'юць, там всё. І раптам з'явіўся хлопец пад мянушкаю Кастусь Каліноўскі, адкуль ён знік невядома. Ён, як сапраўдны супермен, можа з'явіцца то ў Брэсце, то ў Смаргоне, то ў Вільні, то там, і б'е в адзіночку ўсіх немцаў, разбівае проста ў пух і ў досі. Вось. І гэта зноў жа было вельмі файна. Таму што той час, калі складалі вершы такога гераічнага плану, зноў жа беларусы мусілі чамусьці гераічна загінуць. Ну, як у класічным творы Куляшова цвёрда трымаўся юнак на допросе, так? Он павінен загінуць, яго павінна быць шкада, яго павінна расстраляць, там, распять, ну, что-нибудь облить водой, как он перетворился в некую статую такую ледяную, так? Ну, что-нибудь такое садыстское треба зрабіць героем, але ён не павінен быць пераможцам. Беларус не мусіць перамагаць. А Броўка даказаў іншае. Мусіць. І гэта адзін з першых вобразаў сапраўднага супермена. У інтэрнэце можна пачытаць вельмі файная паэма, вельмі цікава. І ў нечым такая постмодерновая. Таму што, ну, Кастусь Каліноўскі перайшоў з 19 стагоддзя у пачатак 40-х, і гэта вельмі нечаканы момант. Ён проста варта зрабіць такую асобную камп'ютарную гульню. Не толькі пра танкі, як Каліноўскі дзейнічае і перамагае всіх фрыцаў, ды і не фрыцаў таксама. Вось. Ну і, конечно, вельмі мне падабаецца такі вершык. Вот у нас вясна, стадыён. Вот такі нормальный твор, створаны, по-моему, у 37 годзе, якім, вот такая песенка просто. Ах, сонце, як багата, твоє палають промні, веселые дзяўчаты, як хороше сягоння, вясна на стадыёне, вясна на стадыёне.
Планеры дружной стайкой промчались в разгоне, глядим в зеленых майках на улицах колонны, весна на стадионе, весна на стадионе. Як птушки все взлетают на беговые гони, и кожны так чакая, а кто хутчэй обгонить, весна на стадионе, весна на стадионе. Ах, молодость, як жарты, як смех и радость звонить, рыхтуется упарта до працы, обороны, весна на стадионе, весна на стадионе. А кветкам красоваться, гореть огнем червоным. Ах, наше ты юнацтво, як хороше сьогодні, весна на стадионе, весна на стадионе. Цудовний, пісенний, яркий віршик, який нагадує, до речі, лепші живописні твори таких мастаків. Був такий совєтський мастак Аркадій Пластов, вже чули, ведаєте, так? Такий видатний був живописець. Або Сергій Герасимов. У Сергея Герасимова у 1937 году був живописний твор під назвою «Колгасне свято». Ну, представники правды життя упекали его, что это все жах, это нельзя писать такие картины. А картина такая, великий твор, написанный устые мастака какого-нибудь Рауля Дюфи, ну, вот этих светлых мастаков постимпрессионистов, где колер выходит за межи контура. Все блещит, все яркое, все веселое. И люди задоволенные стоят за богатым столом, и что пьют, ядут, радуются, так? Вот. И гэтые мастаки, такие как Пластов и Герасимов, в тыя часы старались, зноў жа, радовать нас, тых, русских, белорусов, тех, кто жили в те часы, радовать неким позитивом, неким святошным настроем, потому что иначе можно заразить от страха, иначе можно заразить от жара, иначе можно впасть в страшную депрессию, а то не вылезти и пропустить светлый час, где реально легко и меняться. Вот Броўка вельмі любіў гэтых мастаков, и Броўка заходил с этой самой позиции. Тому вот гэтая ягоная поэзия 30-х-40-х, вот сегодня для меня, мне здаецца, она вельмі актуальная, вельмі важная и вельмі істотная. Бо яна нас ратуе, яна нас натхняе, і яна дае нам моц. Дякую вялікі. Далей, наступныя месяцы, я думаю, можна будзе зрабіць другую серыю пра гэтага паэта, але ўжо это будуць творы 50-х, 70-х гадоў. Там ён будзе іншы. Там у яго будзе больш болю, больш трагізму. Потому что наступила хрущевская отлига, потому что наступила переоценка того, что было 30-е, потому что наступил той момент, а я выжил, а я застался, а меня не взяли, а меня примусили про некое что-то написать. И гэты боль, які його вярэдзіў, про які он рассказывал Василю Быкову, які праходзіў пунктиром в ягоных вершах, адзіны беларускі паэт, у якога у вершах 60-х годов можно знайсці пачуццё ўласнай вины. Он не кажет так плакатно, да, у меня вина за 30-й год, а не вина некая есть. Ни у Крапивы, ни у Кепки такого близко. Ну что, такий час, что мы могли сделать? А у его это было, его это грызло. И тому он тогда вельмі моцно допомагал тем, кто был сталинским вязнем, тому самому Дубовку. Он допомагал поэтам-диссидентам, которые вылучались к шталту Олеся Науродского. Так? И он был такой человек. Вот. И ему это дозволялось, потому что он был з одного боку просоветский, проленинский, просталинский, и это допомагало ему робити шмат таких школьних речей. І допомагало паралельно стварати вельмі цікаве, часом болюче, часом світле, часом гульніве, і вельмі незвичайне, і зрозуміле кожному творі. Тому наступний раз ми протягнемо розказувати про його, ось, бо гэтый паэт варты гэтага, варты уваги, паэт, один з лепших поэтов 20-го століття. Петрусь Устинович Броўка. Дякую вам, що прийшли.